Ідэя анамальнай зоны, што з нейкай прычыны раптоўна ўзнікае недзе на планеце, не новая. Нават не трэба лічыць да 3, каб вы адразу прыгадалі самую знакамітую гульню з падобнай тэматыкай Сталкер. Праз тэхнагенную катастрофу ў Чарнобылі пры дапамозе чалавека з'яўляецца вялікая зона з рознымі фізічнымі і пазафізічнымі з'явамі, монстрамі, прадметамі з новымі ўласцівасцямі, і за гэтымі ўсімі дзівацтвамі паваліў розны народ. Яшчэ раней гэтую ідэю пісалі, канешне ж, браты Стругацкія. Пікнік на ўзбочыне распавядае пра падобную гісторыю падобных сталкераў, якія цягаюць артефакты пакупнікам з небяспекі, але стварэнне зоны прыпісваецца далёка не чалавеку, ды і месцазнаходжанне не такое дакладнае. А вось зона гульні Pacific Drive знаходзіцца на паўвостраве Алімпійскі. Гэта такая мясціна на маляўнічым паўночна-заходнім узбярэжжы ЗША. І тут вучоныя ў 60-х займаліся сваёй навуковай дзейнасцю. Поркаліся ды вывучалі розныя таямніцы. Зразумела, яны там нешта наторкалі не тое ў сваіх дапатопных камплюктарах, нарабілі анамалій ды збеглі адтуль, пакінуўшы ўсё за вялікай сцяной. Праз амаль 40 гадоў у 98-м годзе галоўны герой не табе сталкер, не табе ахвочы да прыгод, а просты чалавек, якому не пашанцавала, ехаў не ў той час і не па той шашы. Засмактала яго зона, закінула за сцяну ды пакінула толькі нейкі ржавы рыдван, як надзею на вартаванне. Адзіная тэхніка, што можа ездзіць па тым прапашчым месцы. І адзінае, што будзе дапамагаць нам збегчы з гэтай дзіры, якая, зразумела, калі нас зацягнула, дык назад выпусціць будзе не вельмі ахвочая. Машынку я прыгледзеў яшчэ ў першым трэйлеры. Не вялікі аматар калупальні ў вёдрах з гайкамі, не правожу вачыма кожную дарагую машыну з марай такую мець, але, канешне, нейкія мадэлькі падабаюцца. Мясцовы універсал гэта не зусім канкрэтная машынка, колькі зборная мадэль. Аблазіўшы інет, я высветліў, што бліжэй за ўсё яна падобна на Меркуры. Асобнае аддзяленне Ford, што ў 80-х выпускала даволі знакамітыя на выгляд машыны. Я думаю, што шмат хто з вас памятае падобнае сямейнае аўто з амерыканскіх кіно і шоу тых часоў. Я, праўда, ніводнага не прыгадаў пра сваю дзіравую памяць, але такіх дакладна бачыў шмат дзе. Цудоўны рарытэт трапіцца вам зусім у несамавітым выглядзе, і давесці яго да розуму адна з найважнейшых частак мясцовага геймплею. Знайшоўшы, бяжым на ім ад агрэсіўных анамалій, якія тут жа хочуць прыхапіць нас за срачку. Па радыё звязваюцца некалькі вучоных, што тут выжылі, ці закінутыя, ці хто застаўся па сваёй волі, з гэтым мы яшчэ разбяромся. Яны накіроўваюць нас у бяспечную маленькую зону з гаражом, якая стане базай, месцам рамонту і сюжэтных прасоўванняў. Машыну ў тым гаражы можна разабраць па частках і сабраць зноў. Не такая багатая разнастайнасць дэталяў, як я сабе ўяўляў па трэйлера гульні, але дастатковая. Можна паздымаць і замяніць усе дзверы, крылы ды аркі, капот, бамперы, фары. Па баках і на дах навесіць крапяжы пад грузы і цікавае дадатковае абсталяванне. Усе гэтыя часткі можна паздымаць, замяніць, адрамантаваць, бо пасля кожнай вылазкі вы будзеце ў любым выпадку хоць крыху, але пакоцаны. Таксама пафарбаваць фарбамі, што знойдзеце падчас паездак, наляпіць налепачкі і агулам прыдаць машыне свой асабісты стыль. Не скажу, што выбар тут супер разнастайны, да гаража Need for Speed, конечно, не дацягвае, але што памяняць ёсць. Прам навесіць на машыну розныя прыкольныя штукі, на жаль, нельга. Напрыклад, вось такія металёвыя канструкцыі на аўто, што робяць з яе добрую зомбі-душылку, ставяцца аўтаматычна з канкрэтнай дэталлю. Не хапае тут менавіта вось гэтай вонкавай апрацоўкі. Каб знайсці які кавалак металу і прысабачыць збоку, ці самому рашотку на лабавуху зварыць. Такі кастамізатар ад шалёнага Макса. Але наколькі ледзь не тактыльна прыемна працаваць з машынай. Паглядзіце, як змяняючы колы, машына рэагуе на гэта, з гукам здымаюцца панелькі, укручваюцца новыя. Пасля сесці ў яе, завесці ключом, пераключыць рычаг і даць газу з гаража насустрач прыгодам. Я кайфаваў ад адчування аўто, заглушыць рухавік, адчыніць дзверы самому, выйсці, забыўшыся паставіць на ручнік і назіраць, як ваша малышка ўжо коціцца з гары. Захацелі развярнуцца ў лесе, глядзець па люстэрках і па-сапраўднаму паварачваючы галаву назад. Не хапае толькі руку закінуць для зручнасці на спінку пасажырскага сядзення. Тут няма выгляду ад трэцяй асобы, так што ўвесь час трэба вярцець камерай. На пярэднім сядзенні яшчэ стаіць прыблуда з картай, і на яе таксама ўвесь час трэба адцягвацца. Так што проста глядзі і едзь не трымаецца зусім.
Трэба вярціць галавой, каб убачыць анамаліі ці прыхаваныя машыны на разборку, ці будынкі, што можна абнесці, ну ці кірунак, куды ехаць. Мы тут як бы і не сталкер, што выносіў артефакты з зоны вонкі, але збіраем усё, што кепска ляжыць, а што не збіраецца, дык адпілоўваем. У прамым сэнсе мы проста рэжам закінутыя машыны, здабываючы такім чынам патрэбныя рэсурсы. Я, праўда, так і не зразумеў, чаму нельга тыя ж якасныя стальныя дзверы ці бампер проста зняць і, калі перавесіць не ў поле, дык хоць бы ў гаражы. Забаўна, у прынцыпе, выглядае, калі ты ноччу ў святле фар разаком пілуеш ржавае карыта, нібыта на каляровыя металы, пакуль ніхто не бачыць. А ўбачыць ці пачуць можа не стораж аўтабазы, а агрэсіўныя анамаліі тыпу выкрадальніка, які ляпне машыну аб бліжэйшае дрэва, ці паскуднікі, што могуць скрасці груз з даху машыны. Анамаліі ёсць і карысныя, напрыклад, гэта рамантуе аўто, але сустракаюцца нашмат радзей за шкодных, зразумела. Гульня не мае адкрыты свет, ён тут падзелены на пару дзясяткаў лакацый. Яны звязаны паміж сабой дарогамі, але, напрыклад, вярнуцца назад проста на машыне нельга. Трэба збіраць спецыяльную энергію па палях і лясах, зараджаць ёю прыстасаванне, якое разам з картай стаіць на пасажырскім сядзенні, і адкрываць партал. Гэта адна з самых прыгожых рэчаў у гульні, на мой погляд. У зоне ёсць шмат з'яў, якія знішчаць вас даволі хутка. Розныя анамаліі, сейсмічныя буры і іншае. І каб не засіжваліся на месцы, шпацыруючы па прыгожым лесе, праз пэўны час на лакацыю абрынецца мацнейшая анамалія, ад якой вы не выжывеце. І калі вы збераце энергію на партал і уключце яго, дык пачынаецца самае вясёлае. Актывуецца гэта анамалія, і за абмежаваны адрэзак часу трэба паспець даехаць да гэтага вялікага жоўтага праменя. У гэты момант прырода пачынае шалець, усё гарыць і скрыць, машына ляціць па бездарожжу, вы намагаецеся не ўпісацца на ўсёй хуткасці ў дрэва, і гэта выглядае вельмі ўражваючы. І што дзіўна для мяне, усё на рухавіку Unreal Engine 4. Увогуле з прыгажосцю тут усё ў парадку. Месцамі настолькі ачмураная прырода, настолькі кайфова працуе святло і цені, што я не веру ў 4-ы энджин. Калі цемраць і прыглядацца да дэталяў у лакацыях, бачна не самая высакаякасная мадэль, але агулам вельмі добра. Быў упэўнены, што выкарыстоўваюцца магчымасці 5-й версіі. Паглядзіце і паслухайце гэту заліву, якой быў уражаны і нават выкладваў у соцсетках гэты эпізод. Ездзіць прыйдзецца шмат і не заўсёды па дарогах, не заўсёды ў спакойных абставінах і без шкодных анамалій, таму заўсёды будзеце вяртацца ў гараж ці трохі, ці моцна пабіты. І тут пачынаецца весялуха, зарадзіць акумулятар, заліць паліва, адрамантаваць усё, калі хапае рэсурсаў, ці самае пашкоджанае для эканоміі. Не проста падлатаць пагнутыя часткі, але і заляпіць герметыкам трэснутае шкло ці прадзіраўленае кола. Потым паглядзець, ці хапае на паляпшэнне. Тут вялікі выбар таго, што можна зрабіць, значыць, прыйдзецца ўвесь час цягаць з зоны рэсурсы. І гэта якраз не самая вясёлая частка, бо праз дзясятак гадзін ужо надакучвае пілаваць аднолькавыя машыны ды аглядаць аднолькавыя будынкі. Думаеш, ўсё, больш не буду спыняцца і рэзаць, бо сабраў шмат металалому і так. Але потым зарабіў пару новых прылад на машынку, і ад тваіх 201 акламатча нічога не засталося, а значыць, зноў выпраўляючыся ў зону прыйдзецца і рэзаць, і збіраць простыя рэсурсы. Акрамя звычайных паломак ёсць і дзіўная, дарэчы, цікавая механіка. Анамаліі ліпнуць да вашай машынкі, што зразумела, як тыя мухі на гэта самае. Яны прасочацца ў розныя яе механізмы. Ваша малышка будзе іншы раз паводзіць сябе цалкам непрадказальна, нібыта апантаная злымі духамі. Ад простых мігання фар да немагчымасці нармальна кіраваць. Гэта само па сабе можа і прайсці, а можа і застацца, тады ў гаражы трэба з дапамогай спецыяльнага абсталявання вызначыць праблему і рашыць яе. Вызначаць будзем літаральна. Я заўважыў, што ў мяне сталі самі па сабе адчыняцца пярэднія правыя дзверы. Містыка. Прывіды не менш. Апарат пытае, а што вы робіце перад тым, як актывуецца анамалія? Мне прыйшлося яшчэ з'ездзіць некалькі разоў у зону, пакуль зразумеў, што дзверы адчыняюцца, як толькі я ставлю машыну на ручнік. Так і выбіраем рычаг, перавод у стан стаянка, выбіраем правыя дзверы, выбіраем адчыняецца. То бок
цэлае даследаванне. Праўда, я ўжо потым настолькі звыкся з гэтымі дзвярыма, нібыта яны сталі нейкай асаблівасцю маёй гоначкі. Пад канец гульні ў мяне было ўжо некалькі такіх парушэнняў, якія я не ведаў, з чаго пачынаюць глючыць. Радыё то ўключаецца, то выключаецца, то робіцца гучней, то цішэй. З чаго я так і не разабраўся, каб адрамантаваць, а наторкаць не атрымаецца. Там абмежаваная колькасць спроб. Само радыё тут падкідвае атмасфернасці са сваім рок-н-ролам, эмбіентам і нават блюзам. Спачатку падаецца, нібыта гэтыя трэкі выбіваюцца з агульнага раду апавядання, калі пасярод цёмнага лесу пачынае ляпіць нейкі рок. Але потым разумееш, што наадварот дадаюць падарожнай рамантыкі. Праўда, паўтаруся, яна часта пакутае ад анамалій, і нармальна паслухаць музыку будзе складана. Праблемы з радыё не самыя вялікія, бо машына нават можа сама ездзіць па палях без цябе і ад цябе. Сігналіць, выключаць фары, карацей, яна вас яшчэ дойме. Гульня чамусьці пазначаецца як выжывач, але па маім уласным крытэрыям не падыходзіць. Як бачу выжывач, гэта геймплей заснаваны на перманентным стане выжывання. Калі умовы, створаныя гульнёй, прымушаюць вас увесь час знаходзіцца ў руху для падтрымання жыццядзейнасці. Вось, напрыклад, The Long Dark ідэальны прыклад. Вам трэба есці, адпачываць і намагацца не замёрзнуць. І нават калі вы сустрэнеце месца, дзе, напрыклад, бясконцае цяпло, дык вам усё роўна трэба ісці шукаць ежу ці час ад часу адпачываць, каб не згубіць прытомнасць. Тут жа, дзякуй Богу, гэтага ўсяго рабіць не трэба. Матывацыя ісці наперад і выязджаць у зону заснавана ідэяй героя выбрацца адсюль, то бок сюжэтам, і нішто не замінае вам сядзець у гаражы суткамі, ніякая жонка. Так, вам трэба рэсурсы на падтрыманне стана машыны, але ж калі вы не будзеце выязджаць, то бок шкодзіць ёй, дык і рамантаваць нічога і не трэба. З тым паказвае мне амаль 32 гадзіны на праходжанне. Канешне, пару з іх трэба адмінусаваць на нейкі офлайн, але ўсё роўна пад 30-ку, я думаю, наездзіў. Хоць інтэрнэт і паказвае, што на сюжэтную лінію трэба каля 18 гадзін. Былі заезды дзеля рэсурсаў, бо тут, як я казаў, шмат розных рэчаў можна зрабіць для машыны, і іх проста хочацца павесіць, каб ластаўка выглядала больш аўтэнтычна сітуацыі. З аднаго боку я навесіў 2 дадатковых бака, што літаральна перакручаны скотчам, і пазбавіў тым сябе праблем з падзапраўкай. З другога дадатковы акумулятар, зноў жа, бо тут часцей чамусьці ноч, чым дзень, і фары нармальна жаруць электрычнасці. А побач смешная турбінка, што ад хуткай язды і моцнага ветру падзараджае той самы акумулятар. Ну смешна жа выглядае, можна і сонечную батарэю улупіць, і агрэгат, што з паліва ток вырабляе. Нават можна зрабіць Тэслу, апгрэйдзіўшы да электрарухавіка. Падаецца, ім бы проста генератар памацней, каб не пладзіць гэтыя акумулятары, але тут так не працуе чамусьці. Ну, як з тымі дзвярыма, якія нельга зрэзаць і сабе проста на машыну паставіць. На дах можна, напрыклад, паставіць распужвацель анамалій ці проста складваць запасныя запцацкі, як рабіў я. Але, паўтаруся, ёсць рызыка, што сцягнуць зверху і вы нават не заўважыце. Я так неяк згубіў свой цэлы запас розных герметыкаў, паліва, дадатковага кола і набораў для рамонту. Шкада было, я вам скажу. Ёсць яшчэ досыць розных цікавых прыблуд, на якія трэба, як часта бывае, рэсурсы з самых небяспечных месцаў. У гульні некалькі тыпаў зоны, чым далей ад базы, тым усё робіцца складанейша. З самых апошніх, толькі каб сабраць энергіі на выбрацца, трэба папацець і не разламаць машыну, не тое, што яшчэ і рэсурсаў рэдкіх. Падрыхтавалі машыну, інструмент, гэта разак, лом, ліхтар, можа пыласос, каб хутчэй збіраць рэсурсы, смешна, дарэчы, прылада. Потым намячаем маршрут, праязджаем праз лакацыі, збіраем рэсурсы, ухіляемся ад анамалій, а напрыканцы адкрываем партал і ляцім на базу. І так энную колькасць разоў. Зразумела, уздоўж усіх паездак ідзе сюжэт. Нам па сувязі дапамагаюць тыя самыя вучоныя. Таксама знаходзім запісы ўсяго, што адбылося, з чаго пачалося, што яны тут рабілі і так далей. Яны называюць героя кіроўца. Мы без імені, без голасу, без якой індывідуалізацыі, і мне гэта не вельмі зайшло. Гісторыі, пэўна, не хапіла персаналізацыі для паглыблення. Адчуваеш сябе інструментам і неважнай часткай таго, што адбываецца. Усё вакол іншых персанажаў, а ты тут прышый-прысцябай. Ад гэтага няма такой зацікаўленасці, і драма, якую будуць спрабаваць нам прадаць, мяне праз гэта не моцна зачапіла. Карацей, сюжэт не мацнейшы бок гульні, хаця падавалася
Здавалася бы, такі пачатак, вялікая зона, таемнае даследаванне, такая прыгожая прырода, шалёная апакаліптычная па сваіх размахах анамалія. І ніводнага пры гэтым жывога NPC, толькі галасы па сувязі. Першае адчуванне, што праз таннасць распрацоўкі проста не дадалі персанажаў, бо з гэтым звязаны пэўныя тэхнічныя складанасці, і гэта накладвае адбітак на ўспрыманне гульні. Ну, зрабілі як зрабілі. Давайте падсумуем. Яна ўражваючы прыгожая, кайфовая прырода і яе выбрыкі ў выглядзе розных бур. Калі трапіць у эпіцэнтр такой, выключыць святло і рухавік і проста намагацца яе перажыць, дык знутры машыны ўсё выглядае вельмі рэалістычна. Утрымліваецца атмасфера закінутай зоны, іншы раз нават лёгкі хорарчык, асабліва з анамалій турыст. Гэта такія манекены, што там-сям нечакана з'яўляюцца. Цікавая і, як я казаў, амаль тактыльна прыемная пры працы з машынай. Гэта не сімулятар аўтамеханіка, не трэба варыць глушакі ці мяняць шрус, выключна замена знешніх дэталяў. Прысутнічае праблема з грындам, калі на позніх узроўнях трэба час не столькі на збор новых і складаных рэсурсаў, да якіх яшчэ трэба даехаць праз усю карту, колькі зноў рабіць шмат маруднай працы для атрымання першапачатковых простых, тыпу ламача ці пластык ці шкло. Намагаліся, канешне, выправіць, тыпу сметніца ззаду, што можа крыху падкінуць чаго карыснага пару разоў. Ды і ржавая машына-донар, што іншы раз аднаўляецца пад распіл. Але гэта больш на той выпадак, калі пад стварэнне не хапае літаральна пары штук якога матэрыялу. Шмат трэба паездзіць, машына, у прынцыпе, паводзіць сябе няблага, і хоць гэта не сімулятар сапраўднай язды, але на дарозе аўто не драўлянае, і гэта добра. Не раз на ёй вы трапіце ў розныя пасткі анамаліі і не толькі паездзіце, але і палётаеце. Агулам гульню можна паглядзець і паспрабаваць, але ў такіх выпадках я, як заўсёды, параю пачакаць скідак і не спяшацца браць за поўны кошт. Дзякуй вялікі за ўвагу, не забывайце, калі ласка, націскаць лайкі, калі агляд быў для вас карысны. Ці дызлайкі, гэта як лічыце вартым. Ды пісаць каментарыі, каб відэа больш траплялася іншым гледачам. Дзякуй спонсарам на Patreon і YouTube за вашу падтрымку. Цяпер, калі блогерства мой асноўны занятак, ваша дапамога неацэнная. Для тых, хто хоча і мае магчымасць падтрымаць праект Рудзі, спасылка на Patreon у апісанні, ці таксама можна націснуць пад відэа далучыцца да спонсарства YouTube, ці знайсці кнопачку «Дзякуй» пад відэа, таксама пакінуўшы вылучаны каментарый. Цяпер для спонсараў на Patreon у раннім доступе не толькі асноўныя відэа, але і навіны з канала Відзік. Туды таксама запрашаю завітаць, паглядзець апошнія цікавыя ролікі. З вами быў Рудзі. Усіх і кожнага абдымаю. І да новых сустрэч.